Сучасная фізіка самым відавочным чынам прыводзіць нас да Бога. Дінгтон. Пра існаванне Бога можна даведацца шляхам розуму. Каталіцкая догма. Ісаак Ньютон, англійскі фізік, матэматык, астраном, асноваскладальнік класічнай тэорыі фізікі. Цудоўны лад космасу і гармонія ў ім могуць быць растлумачаны толькі тым, што космас быў створаны па плане ўсемагутнай і разумнай істоты. Вось маё першае і апошняе слова. Вернер фон Браун, нямецка-амерыканскі фізік, канструктар ракетна-касмічнай тэхнікі. Распаўсюджана думка, што ў часы касмічных палётаў мы ўжо так многа ведаем аб прыродзе, што нам больш не патрэбна верыць у Бога. Гэтыя погляды абсалютна памылковыя. Толькі новае навяртанне да Бога можа ўратаваць свет ад катастрофы, што набліжаецца. Навука і рэлігія – гэта сёстры, а не ворагі. Фредерик Вільгельм Гершель, астраном-адкрывальнік планеты Уран. Чым далей ідзе навука, тым больш шматлікімі і пераканаўчымі становяцца доказы таго, што існуе творчая ўсемагутная мудрасць. Джеймс Джоуль, брытанскі фізік, адкрывальнік закона Джоуля. Перад намі разнастайнасць феноменаў, которые відавочна сведчаць пра мудрасць і дабрыню вялікага архітэктара сусвету. Томас Эдысон, амерыканскі вынаходнік. Агромністая мая павага і захапленне ўсім інжынерам, асабліва найвялікшаму з іх – Богу. Фредерик фон Хюне, нямецкі геолаг і палеантолаг. Гэта доўгая гісторыя жыцця, якое паступова ўзвышае сябе, і ёсць паўтарэнне жывога свету. Гэта дзейнасць Бога, які накіроўвае, арганізоўвае, нясе, прадугледжвае. Макс Планк, нямецкі фізік, заснавальнік квантавай тэорыі, лаўрэат Нобелеўскай прэміі 1928 года. Як бы мы ні глядзелі, паміж рэлігіяй і натуральнымі навукамі няма ніякіх супярэчнасцей. Якраз у самых вырашальных момантах тут назіраецца поўная згода. Яны не выключаюць адна адну, як думаюць сёння многія, а дапаўняюць і абумоўліваюць адна адну. Бог для верніка знаходзіцца ў пачатку шляха, для фізіка – у канцы. Вернер фон Сіменс, нямецкі інжынер, заснавальнік электратэхнікі. Чым глыбей мы спасцігаем натуральныя законы прыроды, тым скрамнейшымі становяцца нашы прэтэнзіі, тым мацнейшае наша здзіўленне перад бясконцай мудрасцю, якая арганізуе універсум. Альберт Эйнштэйн, заснавальнік тэорыі адноснасці. Кожны сур'ёзны прыродазнаўца павінен быць нейкім чынам чалавекам рэлігійным. Інакш ён не здольны сабе ўявіць, што неверагодна тонкія ўзаемасувязі, якія ён назірае, выдуманыя не ім. У бясконцым сусвеце знаходзіцца дзейнасць бясконца дасканалага розуму. Звычайнае ўяўленне пра мяне як пра атэіста – вялікая памылка.
Калі гэта ўзята з маіх навуковых прац, магу сказаць, што мае працы незразуметыя. Чарльз Лагель, англійскі геолаг, заснавальнік сучаснай геалогіі. У якім бы напрамку мы не даследавалі, паўсюль мы знаходзім доказы існавання творчага розуму, провіду, мудрасці і ўсемагутнасці. Густаў Мі, нямецкі фізік. Трэба сказаць, што ўдумлівы прыродазнаўца па неабходнасці павінен быць рэлігійным чалавекам. Ён павінен з глыбокай пашанай укленчыць перад боскім духам, які так відавочна праяўляе сябе ў прыродзе. Уільям Кельвін, брытанскі фізік. Узрушальныя доказы мудрасці і скіраванасці да дабра дадзеныя нам. Уся прырода сведчыць пра дзейнасць свабоднай волі, і мы бачым, што ўсё залежыць ад вечнага Господа-тварца. Якаў Ікс Кюль, нямецкі біёлаг. Хто вызнае, што сусвет створаны па плане, мае мэту і сэнс, вызнае, што і Бог існуе, што Ён творца. Фрыдрых Філіп Марціус, нямецкі батанік. У наш час нярэдка пачуеш, што прыродазнаўцы вызнаюць матэрыялізм, што яны не хочуць ведаць пра духоўную аснову рэчаў. І ўсё ж, хто, як не прыродазнаўца, павінен ясна прызнаць, што гэта аснова існуе? Юстус Лібег, нямецкі хімік. Веліч і бясконцую мудрасць творцы зможа спасцігнуць толькі той, хто навучыўся чытаць у вялікай кнізе, якая завецца прыродай. Андре Мары Ампер, французскі фізік і матэматык. Самы пераканальны доказ быцця Бога – гэта гармонія сродкаў, з дапамогай якіх падтрымліваецца парадак у сусвеце. Дзякуючы гэтаму парадку, жывыя істоты знаходзяць у сваім арганізме ўсё неабходнае для развіцця і размнажэння сваіх фізічных і духоўных здольнасцей. Пауль Сабатье, французскі хімік, лаўрэат Нобелеўскай прэміі. Натуральныя навукі і рэлігію проціпастаўляюць толькі людзі, кепска адукаваныя як у адной сферы, так і ў другой. Йонс Якаў Берцэліус, шведскі хімік. Уся арганічная прырода сведчыць пра існаванне мудрай мэты і з'яўляецца прадуктам найвышэйшага розуму. Такім чынам, чалавек пакліканы разглядаць свае найвышэйшыя здольнасці, здольнасць думаць, у адпаведнасці з істотай, якой ён абавязаны сваім існаваннем. Чарльз Дарвін, англійскі натураліст. Вока шляхам эвалюцыі – гэта абсурд. Эдгар Дакі, нямецкі палеантолаг і прыродазнаўца. Сярод усіх істот адзін чалавек пакліканы наблізіць да сябе Бога. Бог хоча, каб яго падабенства спасцігнула яго. І гэта спасціжэнне, сустрэча, сцвярджэнне. Гулельма Марконі, італьянскі фізік. Я ганаруся тым, што я вернік. Я веру ў моц малітвы. Я веру ў малітву не толькі як католік,
але і як навуковец. Агюстен Луі Каши, французскі матэматык. Я хрысціянін. Гэта значыць, што я веру ў боскасць Хрыста, як верылі Тыхо де Брае, Капернік, Декарт, Ньютон, Паскаль, як верылі амаль усе выбітныя матэматыкі і астраномы мінулага. Карл Фрідріх Гаус, нямецкі матэматык, астраном, фізік. Калі прыйдзе наш апошні час, з якой невытлумачальнай радасцю мы ўзнімем свой погляд на таго, аб прысутнасці каго мы маглі толькі здагадвацца ў гэтым свеце. Фрідріх Энгельс. Мы павінны вярнуць сваё жыццё таму, хто памёр за нас усіх на крыжы. Уладзімір Ленін. Прасіў прабачэння нават у сталоў і крэслаў. Мы ішлі ілжывым шляхам. Расіі патрэбны подзвіг 10 францыскаў асійскіх. Толькі зараз распачынаецца кровапраліцце. Грыгорый Зіноўеў. Пан Бог наш, пан вечны. Ганс Франк. Гэту смерць я прымаю як расплату за зло, учыненае праз нас. Але я маю давер да Бога і яго міласэрнасці, якая, можа быць, выбавіць нас. Генрых Гейне. Разбіта ліра аб скалу, якая завецца Христос. Ліра злога свята і злога духа. Ліра, якая заклікала да бунту, апяваючы адступніцтва, насмешку, сумневы. О Господь, Господь, я падаю на калені. Даруй, даруй мае спевы. Мао Цзэдун. Хутка я з'яўлюся перад Богам. Іахім Ріббентроп. Я спадзяюся, што ахвяра Хрыста выратуе і мяне. Вальтэр. Перад смерцю патрабаваў святара. Медсястра, якая прысутнічала, пасля казала: «За ўсе багацці Еўропы я не згадзілася б яшчэ раз бачыць, як памірае бязбожнік». Арыстоцель. Хаця і нябачны, Бог праяўляе сябе праз свае тварэнні. Фрэнсіс Бэкан. Няшмат у філасофіі аддаляе яе ад рэлігіі. Многае ў філасофіі прыводзіць яе да рэлігіі. Франсуа Мары Аруэ. Вальтэр. Калі б Бога не было, яго трэба было б вынайсці. Але ён існуе. Уся прырода кажа пра гэта. Жан-Жак Русон. Калі я ўзіраюся ў сусвет, я бясконца захапляюся яго створцам. Дэні Дідро. Дастаткова зірнуць на вераб'інае вока або крыло, каб абвергнуць аргументы атэіста. Імануіл Кант. Дзве рэчы захапляюць мяне тым больш, чым я ўзіраюся ў іх. Зорнае неба над галавой і маральны закон ува мне. Іоганн Вольфганг фон Гёте. Гэта жахлівая і персаніфікаваная істота паўстае перад намі як Бог, як творца і валадар усяго, і мы пакліканыя праслаўляць яго, маліцца яму ва ўсякі час. Эдіт Штайн. Той, хто шукае праўду, шукае Бога. Разумее ён гэта ці не? Сенека. Кожнаму чалавеку дадзена зерне веры ў Бога, і падманваюць тыя, хто кажа, што яны не вераць, бо ноччу, або калі яны застаюцца адны, яны сумняваюцца ў гэтым. Генры Ньюман. Вось бачыш, розум кажа табе, што Бог павінен існаваць. Іначай, як бы ўзнік гэты цудоўны сусвет?
ён не мог бы стварыць сябе сам. Махатма Ганді. Я не сумняваюся сцвярджаць, што прысутнасць Бога ў гэтай прасторы для мяне большая відавочнасць, чым наша прысутнасць у гэтай прасторы. Пій 12. Нягледзячы на ўсе павярхнёвыя сцверджанні, сучасная навука адкрывае Бога, і чым больш яна рухаецца наперад, тым больш адкрываецца Бог. Тым больш ёй адкрываецца Бог. Юліус Лангбен. Той, хто адмаўляе Бога, падобны да чалавека, які адмаўляе сонца. Сонцу гэта не шкодзіць. Яно свеціць па-ранейшаму. Юліус Роберт Маєр. Нямецкі ўрач, фізік. Сапраўдная навука і філасофія павінны весці да веры.